Не ведаю, як вы, але я хочу сказаць дзякую Богу за тое, што мы збіраліся на цэнтральнай. Не ведаю, як вы да гэтага ставіцесь, але вось у нас быў перыяд, калі мы можам параўнаць, дзе мы былі ў гасцях і што мы зараз знаходзімся дома. І гэта напамін таго, што ўсё роўна гэта памяшканне яшчэ не наша, і нам трэба прыкладаць свае намаганні, каб выкупіць гэтае памяшканне, і мы заўсёды маглі мець магчымасць збірацца тут. Я спачатку планаваў казаць адну тэму, рыхтаваўся, але за пару дзён да служэння мне прыйшло разуменне, што мне трэба казаць на іншую тэму. Конечно, можа, тэма гэта незвычайная, у нейкім выпадку яна можа быць грустная, але я лічу, што яна вельмі важная. За гэты месяц я быў на 3 пахаваннях. 3 душы паўсталі перад абліччам Бога, 3 сям'і пагрузіліся ў траур, і 3 разы я чуў плач, які немагчыма заглушыць ніякімі словамі уцішэння. І кожны раз я лавіў сябе на думцы, а чаму мы так жывем? Мы прыходзім развітвацца з тым, каго любілі, але пры жыцці знаходзім час на сваркі. Мы плачам на пахаванні, але пры жыцці не знаходзім слоў для прымірэння. Мы нясем кветкі на магілу, але пры жыцці не дарылі цяпла. Мы гаворым прыгожыя словы над трунай, але пры жыцці маўчалі пра самае галоўнае. Мы збіраемся разам, каб ушанаваць памяць гэтага чалавека, але пры жыцці не маглі знайсці нават і гадзіны, каб проста пасядзець побач. І ў гэтым наша чалавечая трагедыя. Гэта не нейкая жорсткасць, гэта не злосць, гэта проста страшная безуважлівасць. Гэта духоўная спячка, у якую мы пагружаемся пад шумам паўсядзённасці. Мы жывем так, нібы ў нас у запасе вечнасць. Але гэта не так, і пахаванне – гэта голас Божы, які спрабуе нас абудзіць. Адзін чалавек сказаў, што смерць – гэта вялікі настаўнік. Я навучыць таму, чаму ніякі іншы настаўнік не можа навучыць. Шанаваць час, любіць людзей і рыхтавацца да вечнасці. Пісанне гаворыць нам з усёй шчырасцю, без ніякіх прыкрас і суцішэнняў, ніякіх ілюзій. У прыповесцях 27 раздзел 1 верш. «Не хваліся заўтрашнім днём, бо не ведаеш, што гэты дзень народзіць». Цар Давід, муж па сэрцы Божым, таксама маліўся у псальмах 38 раздзел 5 верш. «Дай мне ведаць, Господі, канец мой, і меру дзён маіх, якая яна. Дай мне ведаць, якія нетрывалы». Яшчэ адзін прыклад – гэта Давід. Ён быў царом, ваяром. У яго было ўсё, што можа даць гэтая зямля. І нават у гэтай паўнаце свайго дабрабыту ён просіць Бога аб адным. Ён кажа: «Нагадай мне, што я смяротны». Чаму? Таму што толькі памяць аб смерці нараджае мудрасць. Апостол Якуб таксама піша у 4 раздзеле 14 вершы, што «Бо што такое жыццё вашае? Бо яно пара, якая з'яўляецца на малы час, а потым чэзне». Ён кажа, што як пара. Ён так ацэньвае наша зямное жыццё. Пара над кіпячым катлом, ён зараз ёсць, а потым яго ўжо няма праз нейкае імгненне. Так і наша жыццё. Зараз яно ёсць, а праз імгненне яго ўжо няма. Мы не ведаем, колькі нам засталося. Дзень, 2, 5 гадоў. Гасподзь нам не кажа гэта. І ў гэтым заключаецца яго суд і міласэрнасць. Міласэрнасць таму, што калі мы будзем ведаць гэты дзень, мы б жылі ў паралізуючым страху. А суд таму, што неведанне заклікае нас знаходзіць і не адкладваць час на пакаянне, на прымірэнне і на любоў. Успомнім прытчу, якую расказвае сам Гасподзь пра багача. Мы памятаем, што яго свірны біліся ад ураджаю, ён будаваў планы. І у Лукі, 12 раздзел, з 19 верша. «І скажу душы маёй: душа, шмат дабра ляжыць у цябе на шмат год. Супакойся, еш, пі, весяліся». А Бог сказаў яму: «Неразумны, у гэту ноч душу твою возьмуць у цябе. Каму ж дастанецца тое, што ты прыдбаў?» Гэты багач – гэта выява кожнага з нас. Мы будуем нейкія планы, мы штосьці збіраем, адкладваем. Мы кажам: «Вось разбяруся са справамі, тады і паміруся. Вось прыйдзе час, тады скажу нейкаму чалавеку пра нейкае каханне або пра любоў». А Гасподзь нам кажа праз кожнае пахаванне, што
часу можа не быць. Адзін манах аднойчы сказаў, што кожны дзень, устаючы ад сну, думай, што не дажывеш да вечара. І кожны вечар, кладучыся спаць, думай, што не дажывеш да раніцы. Ва ўсіх справах сваіх памятай пра канец свой і ніколі не зграшыш. Гэтыя словы, яны не аб нейкім страху смерці, мы павінны зараз баяцца гэтага, але яны пра годнасць жыцця. Гэтыя словы нам памятаюць тое, што будзе канец на гэтай зямлі і дапамагае нам не раскідвацца днямі, якія ў нас ёсць. Каб мы не марнавалі час на нейкія пустоты, каб мы ведалі цану кожнай гадзіне, кожнай сустрэчы і кожнаму ўздыху. Сёння мы можам сказаць прабач, а заўтра такога часу не будзем. Сёння мы можам абняць бацьку ці матулю, а заўтра мы будзем абдымаць толькі іх фотаздымак. Сёння мы можам памірыцца, а заўтра гэты чалавек памрэ, і гэтае прымірэнне ўжо стане немагчыма назаўжды. Я задаю себе пытанне, так чаму ж мы знаходзім час на сваркі, канфлікты, нейкія крыўды? Мы ж ведаем, што жыццё яно кароткае, і тым не менш мы ўсё роўна сварымся. Мы марнуем годы на тое, каб не размаўляць з нейкімі роднымі намі людзьмі. Першая сварка ў чалавецтве, я думаю, вы все яе памятаеце, адбылася паміж братамі. Каін зайздросціў свайму брату Абелю, і зайздрасць перарасла ў гнеў, гнеў перарос у нянавісць, а нянавісць у забойства. Быццё, 4 раздзел, 9 верш. «І сказаў Господ Каіну, дзе Абель, брат твой? А той сказаў, не ведаю, ці ж я вартаўнік брата майго». Мы бачым, да чаго прыводзяць такія адносіны. Калі мы не мірымся, мы забіваем гэтыя адносіны, мы іх знішчаем. Другі прыклад гэта пра Якуба, які падманвае свайго брата. Яго брат Эзаў пакляўся забіць яго. І 20 гадоў яны не бачыліся. Але калі сустрэліся, мы чытаем у Быццё 33 раздзел 4 верш. «І пабег Эзаў яму насустрач, і абняў яго, і упаў на шыю яму, і цалаваў яго, і плакалі разам». 20 гадоў варожасці паміж роднымі людзьмі. У адно імгненне гэта ўсё проста знішчаецца. Чаму яны чакалі 20 гадоў? Чаму яны патрацілі 2 дзесяцігоддзі на гэтую пустоту? Апостол Якуб у 4 раздзеле 1 вершы піша: «Адкуль войны і звадкі між вамі? Ці не адсюль спажадання асалодаў вашых, якія змагаюцца у членаў вашых». Корень канфліктаў, ён знаходзіцца ўнутры нас. Гонар кажа, што ты не павінен саступаць камусьці. Самалюбства кажа, што мая праўда яна адзіная. Гнеў кажа, што я знішчу таго, хто мне мяшае. А крыўда кажа, што я пакараю яго нейкім сваім маўчаннем. Мы ускладняем сваё жыццё. Мы прыдумляем ворагаў там, дзе іх няма. Мы марнуем час на высвятленне нейкіх адносін замест таго, каб проста траціць гэты час на любоў, на каханне. Што застанецца ад нашых крыўд пасля труны? Нічога. Ні адна сварка, яна не вытрымлівае праверкі смерцю. Калі чалавек сыходзіць з гэтай зямлі, усё, што мы даказвалі, усё, што мы не маглі прабачыць, усё, што на чым мы стаялі да смерці, губляе усякі сэнс. Апостол Павел дае нам прыгожы, усім нам вядомы гімн любві, які запісан у 1 Карынцянам, 13 раздзел 4 верша. «Любоў доўга церпіць, робіць дабро, любоў не зайздросціць, любоў не вывышаецца, не надзімаецца, не робіць непрыстойнага, не шукае свайго, не гневаецца, не думае ліхога, не радуецца з няправеднасці, але цешыцца з праўды. Усё вытрымлівае, усяму верыць, на ўсё спадзяецца, усё трывае. Любоў ніколі не знікне, калі нават прароцтвы знікнуць, калі мовы змоўкнуць, калі веданне знішчыцца». Тут опісваецца, калі можна так сказаць, праграма нашага жыцця. Партрэт таго, якім павінен стаць пакліканы хрысціянін. Давайте мы паглядзім на сябе. Ці доўга церпім мы, ці выбухаем па нейкіх дробязях, ці міласэрныя мы, або праходзім міма кожнага, міма чужой болі і гэтак далей. Мы не раздражняемся, ці раздражненне стала звыклым станам нашага жыцця. Апостол Ян у 4 раздзеле 8 вершы кажа, што «Хто не любіць, той не пазнаў Бога,
бо Бог ёсць любоў. Можна хадзіць у царкву, прыгожа маліцца, падымаць рукі, калі трэба падчас праслаўлення, пасціцца, але калі няма самага галоўнага, няма любві, то гэта ўсё пустое. У 1 Карынцянам 13 раздзел 1 верш апостол Павел кажа: «Калі я гавару мовамі чалавечымі і анёльскімі, а любові не маю, я медь, якая звеніць, ці цымбалы, якія гудуць». Калі ў Хрыста таксама спыталі пра галоўную запаведь, мы ўсе памятаем, што ён адказвае. Гэта Мацвея, 22 раздзел з 37 верша. А Ісус сказаў яму: «Любі Господа Бога твайго всім сэрцам тваім і ўсёю душою тваёю і ўсім разуменнем тваім». Гэта ёсць першае і найбольшае прыказанне. Другое ж падобнае да яго: «Любі бліжняга свайго, як самога сябе». На гэтых двух прыказаннях трымаецца ўвесь закон і прарокі. І самае страшнае ў нашым жыцці, калі мы адкладваем гэтую любоў. Мы думаем: вось паміруся потым, вось скажу кахаю на дне нараджэнні, вось дапамагу, калі будзе ў нас вольны час, з'езжу да бацькоў, калі справы нейкі свае скончу. Але гэтага потым можа не наступіць. У зямлі, калі чалавек ужо там ляжыць, яму ўжо нічога не трэба. Яму не патрэбны нашы кветкі, нашы венкі, нашы словы над трунай. Яму патрэбна была наша увага, наша цеплыня, наша «я з табой» пры жыцці. А мы часта гэта даем толькі тады, калі даваць ужо няма каму. Мы прыносім на магілу тое, што павінны былі прынесці да парога. Мы плачам над трунай, калі маглі сказаць і парадавацца за гэтага чалавека пры жыцці. Мы трацім грошы на дарагія помнікі, але не знайшлі часу на простую размову. Адзін чалавек сказаў, што калі ты хочаш ушанаваць памерлага, ушануй жывога. Таму што лепшы помнік чалавеку – гэта не гранітная пліта са словамі «я люблю цябе», таму што гэта магчымасць сказаць «я люблю цябе» у свой час, не тады, калі чалавек уже памёр і ляжыць у зямлі. Таму што лепшы вянок на магілу – гэта кветкі, падораныя пры жыцці. Лепшая паніхіда – гэта дапамога, аказаная, калі ён яшчэ мог сказаць «дзякуй». І што яшчэ ўзнікае ў нашым жыцці? Гэта страх. Страх – гэта найглыбейшы і самы практычны момант, бо за ўсімі нашымі потым стаіць менавіта страх. Страх – гэта корань нашай нерашучасці, страх – гэта параліч волі, страх – гэта турма, у якую мы самі сябе заключаем. Мы не тэлефануем, бо баімся нейкай адмовы, мы не мірымся, бо баімся паказацца слабымі, мы не пачынаем справу, бо баімся няўдачы, мы не дапамагаем, бо баімся, што нас выкарыстоўваюць для сваіх мэт. Але апостол Павел у 2 Тимофею, 1 раздзел 7 верш кажа: «Бо даў нам Бог не духа палахлівасці, але сілы і любові і цвярозага мыслення». Вспомнім Маісея, ён таксама баяўся, ён казаў: «Хто я, каб ісці да фараона?» Але Бог сказаў, што «я буду з табой». І Маісей пайшоў. Але калі б ён застаўся у страху, тады народ зараз бы знаходзіўся ў рабстве. Пётр ішоў па вадзе, але калі убачыў вецер, ён спалохаўся і пачаў тануць. І Гасподзь яму кажа, што «малаверны, чаму ты засумняваўся?» Страх, ён прыходзіць да яго. І калі ты перастаеш глядзець на Хрыста і пачынаеш глядзець на нейкія хвалі ў сваім жыцці, то ты пачынаеш тануць. Мы таксама тонем, калі глядзім на абставіны, а не на Бога. Успомнім прытчу аб талентах. Раб, які закапаў свой талент, ён сказаў, што «я забаяўся цябе». І Гасподзь яму кажа, гэты гаспадар, лукавы раб, што страх стаў апраўданнем нейкага нежадання штосьці рабіць, стаў магчымасцю нейкай бяздзейнасці ў яго жыцці. Ён закапаў гэты талент і страціў усё. Таму гэта такі невялікі заклік, што трэба рызыкнуць дзеля любві, трэба патэлефанаваць таму, з кім, можа быць, мы даўно не размаўлялі, сказаць прабач таму, каго пакрыўдзілі, пачуць, можа быць, і сказаць таму, зрабіць тое, аб чым мы, можа быць, марым усё сваё жыццё. Можа быць, нам не падабаецца наша праца, і мы хацелі б займацца чымсьці іншым, зрабіце гэта, зрабіце нейкае дабро. Мы не ведаем, як наша дзеянне зменіць усё наша жыццё, як яно зменіць жыццё іншага.
Можа быць, твой званок, ён выратуе кагосьці ад адчаю, ад нейкага, можа быць, нават самагубства. Можа быць, тваё «я цябе люблю», яно стане апошняй апорай, а магчыма, твой крок, ён сапраўды зменіць усё. Я хочу прачытаць адзін верш, які хтосьці напісаў. На жаль, ён на расійскай мове, таму яго буду чытаць на расійскай мове. Я думаю, вы мне прабачыце за гэта. В час, когда печали я полна, когда сердцу несказанно трудно, обращаюсь с призывом к вам. Берегите друг друга. Будьте бережны с теми, кто стар, кого груз лет согнул полукругом. Будьте бережны с теми, кто мал. Берегите друг друга. Берегите подросших юнцов в их цветенье и силе упругой. Не топчите прекрасных цветов. Берегите друг друга. Берегите того, кто созрел, кто стал опытным, трезвым и мудрым. Не завысить его бы предел. Берегите друг друга. Мы не знаем, выпадет кто раньше всех из житейского круга. Так приблизьте друг другу плечо. Берегите друг друга. Бог любви полноту нам явил, благодать Его к нашим услугам. Как Христос своих в мире хранил. Берегите друг друга. Цудоўны верш. Ёсць над чым паразважаць. І таму мой сёння заклік, каб мы бераглі адзін аднаго. Не тады, калі ўжо позна, калі чалавек там дзесьці ляжыць, а зараз, у гэтую хвіліну. Калі вы даўно не тэлефанавалі сваёй матулі, патэлефануйце. Не адкладвайце гэта на заўтра. Заўтра можа не наступіць. Я проста ўзгадваю гісторыю свайго жыцця. Гэта быў 22 год. Гэта быў дзень матулі. Я памятаю, што я, калі быў у школе, я вспомніў, што мне трэба патэлефанаваць сваёй бабулі і сказаць, што я люблю, павіншаваць з гэтым святам. А тады яна ляжала ў лякарні, яшчэ былі каранавірус тады нармальна так ішоў. І я думаю, вось зараз буду ісці са школы і патэлефаную. Пасля школы я зайшоў да сваёй настаўніцы, яна мне дала магчымасць нарваць цудоўных кветак для таго, каб сваёй матулі падарыць. Я нарваў тады іх, і вось іду да хаты, і мне званок ад моей матулі. І я чую, што моя бабуля памёрла. І мне было, канешне, тады вельмі балюча, але галоўнае пытанне, чаму я гэта не зрабіў раней? Чаму я з самага зранку не патэлефанаваў ёй і не сказаў, што я табе люблю, што віншую табе, што ты ў мяне самая родная? Я не паспеў. Таму сёння гэта гісторыя кажа аб тым, што давайте рабіць все ў свой час. Не будзем адкладваць штосьці на потым. Калі вы знаходзіцеся ў нейкай сварцы з мужам і жонкай, падыдзіце і скажыце прабач, нават калі вы маеце рацыю. Таму што праўда без любві – гэта жорсткасць. Калі вы не размаўляеце са сваім сынам ці дочкай, таксама зрабіце першы крок. Не чакайце, што яны зробяць гэты крок. Канешне, бацькоўская любоў, яна сапраўды не ведае нейкага гонару, таму вы можаце зрабіць гэты першы крок. Калі вы марыце аб нечым, пачніце рабіць таго, што вы хацелі, чакалі ўсё ж сваё жыццё. Таму што мы разумеем, што Гасподзь, Ён дабрасаляе не тых, хто штосьці адкладвае, а тых, хто пачынае гэта рабіць. Калі вы ведаеце, што камусьці патрэбна дапамога, не праходзьце міма. Таму што ваша дапамога, яна можа аказацца апошняй, якую гэты чалавек атрымае ў сваім жыцці. Мы тут часова, але гэтая наша часовасць, гэта не нагода для нейкага смутку, страху, а нагода для таго, каб шанаваць кожны дзень, кожную сустрэчу, кожную магчымасць сказаць «Я люблю табе». Час – гэта самае каштоўнае, што ёсць у нас. І Гасподзь, Ён даў нам не для таго, каб мы трацілі яго на пустэчу, а для таго, каб напоўнілі яго сваёй любоўю. У зямлі чалавеку ўжо нічога не трэба. Там няма ні крыўд, ні крыўдзіцеляў, ні крыўд. Там вечнасць. А вось наша увага, наша любоў, наша цеплыня, наша словы прабач, я побач былі патрэбныя яму пры жыцці. І калі мы гэтага не далі пры жыцці, то ўжо не дадзім ніколі. Смерць, яна ставіць кропку на гэтай зямлі. Яна не церпіць нейкага ўмоўнага ладу. Няма ўжо, калі б я ведаў, калі б я паспеў. Ёсць толькі тое, што мы зрабілі, і тое, што мы не зрабілі. Давайте ж, пакуль мы на гэтай зямлі, мы будзем памятаць, што мы тут праездам. Не трэба збіраць нейкія крыўды, яны згараць. Не трэба збіраць злосць, яна разбурае нас.
Не трэба збіраць багацце, яно застанецца тут. Трэба збіраць любоў, трэба збіраць добрыя справы. Трэба збіраць добрыя моманты, якія застануцца ў памяці тых, хто будзе нас памятаць. Трэба збіраць прабачэнне, якое нас вызваляе. І трэба збіраць мір, які вышэй за ўсякі розум. Давайте мы не будем бояться жить, не бояться любить, не бояться помыляться, не бояться прабачваць кагосьці, не бояться рабіць, тому што дзеянне нараджае жыццё, а бяздзейнасць нараджае смерць. Страх ён разбурае, а любоў яна стварае. Давайте мы будем шанаваць час, які ў нас ёсць. Давайте мы будем выкарыстоўваць яго правільна. Давайте будем берагчы адзін аднаго пры жыцці, тому што любоў – гэта адзінае, што мы бярэм з сабой у вечнасць. І гэта адзінае, што застанецца пасля нас. Давайте встанем і памолімся.